Звонны калектыў з народнага духавога аркестра маладзечанскага музычнага каледжа імя Агінскага і дзіцячай школы мастацтваў горада вядомымі мелодыямі ваенных год віталі тых, хто памятае гады вогненнага ліхалецця. Для іх і іх родных гэты канцэрт сапраўды стаў дзіўным святам памяці. Подготовка всегда у нас проходит, скажем, круглый год. Это весенний праздник, и к нему мы готовимся с начала учебного года, с начала сезона. Все время у нас проводится концерт большой вместе с солистами, вокалистами. Поэтому это для нас всегда почетно, и всегда у нас это есть. Першы музычны падарунак ад аркестра атрымала Алла Васильевна Хубаева, якая працавала на прыфрантавой чыгунцы. Ва ўмовах самаізаляцыі уручыць падарункі, кветкі і паштоўкі і асабіста павіншаваць кожнага з удзельнікаў вайны даволі праблематычна, але выйсці ў кожным выпадку знаходзілі, стараючыся напрамую не кантактаваць з героямі дня. Удзельніца вайны Анастасія Тимофеевна Грашченко выказала свае пажаданні маладзечанцам і падзякавала за ўвагу. Спасибо, с Днем Победы! Жыхары дамоў актыўна падтрымлівалі артыстаў, паказвалі фотаздымкі ветэранаў, іх узнагароды, калі апошнія не маглі падысці да акна. А для інваліда вайны Петра Кірылавіча Гапанчука яго родныя папрасілі музыкантаў выканаць вальс «Осенний сон», што і было зроблена з задавальненнем. Наших ветеранов уже жизнь исчисляется не годами, не месяцами, а даже уже идет счет на дни. Поэтому еще раз нам очень важно было сегодня встретиться с ними, сыграть вот такой хороший марш победы, потому что для них, наверное, это очень важная, такая важная композиция. И видя вот эти вот в окнах их родственников, видя ветеранов, их глаза, у самих тоже слезы на глазах, но слезы радости, что они еще вместе с нами. На жаль, з кожным годам тых, хто перажыў жахі вайны, хто набліжаў для нас перамогу, становіцца ўсё менш і менш. Нашы ветэраны, як у вядомай песні пра белых жураўлёў, пакідаюць гэты свет. А яшчэ пакідаюць нам у спадчыну памяць, мірны дзень, светлы май і песні ваенных часоў. Песні, якія дапамагалі жыць і перамагаць. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.